хочется познакомить вас с оповестью Ивана Шемякина «Гандлярка и поэт». У основу твора Иваном Шемякиным был покладены по сутнасці рэальны факт. У рукі пісьменніку трапіў сшытак з вершамі, які прынесла ў саюз пісьменнікаў жанчына. Яе цётка ў час Вялікай Айчыннай вайны выкупіла з нямецкага палону хворага хлопца. Ён і стаў прататыпам Алесі Шпака ў шамякінскай аповесці. Прататыпам выратавальніцы паэта стала вядомая ўсяму камароўскаму рынку гандлярка Вольга. Прыгажуня, весялуха, рагатуха. Яна абудзіла ў празаіка жаданне напісаць аповесць пра гандлярку-падпольшчыцу. Пазнаёміўшыся са зместам сшытка выратаванага паэта, Шемякін зразумеў, што яму трапілася сапраўдная знаходка. Во ён сюжэт! Вольга выкуплівае палоннага, і ён паэт. А для суседзяў незвычайная сітуацыя ў звычайных для вайны абставінах. Празаік вырашыў, лёс жанчыны – во аснова, а незвычайнай жанчыны – гандляркі. Праз вобраз Вольгі Ляновіч ён паказаў, як давялося выжываць маладой маці з дзіцём ва ўмовах акупацыі. Яе муж апынуўся на фронце, і клопат пра сям'ю лёг на плечы жанчыны, але Вольга, змалку прывучаная да працы, не разгубілася ў перыяд безуладдзя ў пачатку вайны. Каханне падчас вайны, у гадзіну буры. Вольга так кахае Алеся, што пачынае баяцца не за сябе, не за дзіця, а за яго, каханага. Ёй хочацца быць разам з ім у яго справе, засланіць яго ад бяды. Каханне кіруе ёй і тады, калі яна прымае рашэнне выканаць заданне, дадзенае Алесю падпольшчыкамі. Вольга ўзрывае гранату, ад якой гіне сама разам з ненавіснымі ёй ворагамі. Праз лёс чалавека зусім не гераічнай прафесіі, праз лёс камароўскай гандляркі Вольгі аўтар раскрыў усенародны характар барацьбы з нямецка-фашысцкімі захопнікамі ў гады Вялікай Айчыннай вайны. Прачытайце, калі ласка, дадзеную аповесць. Запрашаем вас наведаць бібліятэкі нашага раёна.